Добрый день, дорогие сябры. У мяне сегодня выдатны настрой и вельмі крутая навіна. Лукашысты адрэгавалі на мой новы цыкл перадач санкцыйны спіс. І вось у выходны дзень яны выдаткавалі час юрыстаў, суддзяў, пракурораў, усёй гэтай шушары, якая абслугоўвае злачынны рэжым, усяго толькі дзеля адной мэты, каб падаць скаргу ў YouTube на мой фільм пра прадун Ірыну Васильевну і яе сям'ю. Нагадаю, што гэта менавіта тая жанчына, якая адправіла хворага ад нараджэння дзіцяці з Міцерагопту за краты на 2 гады. Што ж, дзеянні лукашыстаў толькі надаюць мне ўпэўненасці і сіл, што я раблю ўсё правільна. Дзякуй за падтрымку, сябры. Дзякуй арганізаванай злачыннай супольнасці Лукашенка, якая надае мне матывацыю працаваць. Мы абавязкова пераможам. Справядлівасць восторжествует.